Выступы састарэлага асілка Івана Паддубнага, артыстаў знакамітай дынастыі Дуравых, нумары жаночай барацьбы і віртуозы на веласіпедах. Гісторыя магілёўскага цырка мае некалькі адносна кароткіх, але яркіх эпізодаў. У 19-м пачатку 20-го стагоддзяў горад адносіўся да ліку тых губернскіх гарадоў, у якіх не было свайго цырка. Першая спроба пабудаваць будынак для размяшчэння цырка адносіцца да 1898 года. 16 мая будаўнічае аддзяленне магілёўскага губернскага праўлення зацвярджае план на пабудову часовага драўлянага будынка для цырка. Ці быў рэалізаваны гэты план невядома, але ў 1912 годзе гэтая тэма становіцца актуальнай зноў. 27 мая 1912 года дырэкцыя цырка Андро Чынізеллі, якая размяшчалася ў Разані, накіравала ў Магілёўскую гарадскую думу запыт аб арэндзе месца ў Магілёве пад будаўніцтва часовага балагана пад цырк. Такую інфармацыю мы знаходзім у сучаснай навуковай літаратуры. Публікацыі ж мясцовай прэсы за 1912 год даюць нам зусім іншыя дадзеныя. Як мы чулі, піша газета «Магілёўскі веснік» летам 1912 года, у недалёкай будучыні Магілёў наведае цырк. Вядуцца перамовы пра месца пабудовы будынка пад яго, верагодна, гэта будзе быхаўскі рынок. Перамовы вяліся з уласнікам цырка Дэнкіні А. Штейнам, але 17 жніўня месца пад цырк было змененае на Сянную плошчу. Сянная плошча размяшчалася вось тут. У 1910-х годах яна паступова пачала прымаць на сябе функцыі галоўнай базарнай плошчы. Сюды пераносіцца гандаль са шклоўскага базара, паколькі шклоўскі базар апынуўся ў цэнтры горада і стаў трывожыць гарадскія ўлады антысанітарыяй. У жніўні 1912 года быў узведзены будынак цырка. Дакладнае месца яго размяшчэння мы пакуль не ведаем, ёсць толькі такая ўзгадка. У турэмным завулку, а гэта за сучасным тэатрам лялек, красуецца невядомага паходжання балота, іранізавалі журналісты Магілёўскага весніка. Хаця і лагуны, і Дэнкіні, гэта словы, безумоўна, італьянскага паходжання, усё ж няёмка мець каля цырка балота. Свой першы сезон магілёўскі цырк рыхтаваўся адкрыць у апошніх чыслах жніўня 1912 года, але гэтаму перашкодзілі шматлікія ўрачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя стагоддзю вайны 1812 года. Таму прэм'ерныя паказы цырка прыйшлося адкласці на некалькі дзён. Атракцыённы цырк Дэнкіні на Сянной плошчы сталі паяўляцца рэкламныя блокі ў мясцовай прэсе. Святочнае нон-плюс-ультра прадстаўленне. Атракцыённы цырк – гэта значыць відовішчны эфектны. Цыркавыя нумары ўключалі ў сябе пантаміму, выступы віртуозаў веласіпедыстаў, а ўжо ў другой палове верасня цырк Дэнкіні стаў радаваць публіку чэмпіянатам французскай барацьбы. Галоўным суддзёй спаборніцтваў выступіў вядомы і нават легендарны атлет Іван Лебедзеў, ён жа дзядзя Ваня. Публіку асабліва натхнялі выступы асілка Волкава, які сам быў магілёўцам і ўжо 20 гадоў выступаў як атлет. Чэмпіянат французскай барацьбы завяршыўся, аднак канфузам, які перашкодзіў уганараваць пераможцаў. Атлет Волкаў падняў свайго суперніка Мілано і кінуў на зямлю так неасцярожна, што той ударыўся галавой аб бар'ер і непрытомным быў вынесены за кулісы. У справу прыйшлося ўмяшацца паліцыі, далейшая барацьба была адменена, публіка пакідала цырк расчараванай. Гэта быў апошні выступ трупы Дэнкіні. Усяго цырк выступаў у Магілёве 1 месяц, увесь верасень 1912. Наступны прыезд цырка чакаўся ў 1914 годзе. Меркавалася, што гэта будзе знакамітая трупа Труццы з Таганрога. Прыехала, аднак, трупа вядомага цыркавога наездніка П. Арлова, якая пачала выступы пасля Вялікдня з 7 красавіка. Прыезд трупы быў даволі нечаканы, паколькі будынак цырка прыйшлося тэрмінова прыводзіць у парадак, а ў мясцовай прэсе паявіліся скаргі на тое, што пафарбаванне
пафарбаваныя сцены і слупы у цырку пэцкаюць вопратку наведвальнікаў. Нягледзячы на інтэнсіўную праграму правядзення дзіцячых прадстаўленняў у сярэдзіне дня, выступы прадстаўніка знакамітай дынастыі Дуровых Анатоля Дурова, цырк Арлова крыху засмучаў публіку. Людзі скардзіліся на грубыя выхадкі некаторых артыстаў, непрыдатныя нават для масленічнага балагана. Скардзіліся на пыльны дыван на арэне, але больш за ўсё на аднастайнасць рэпертуара. Гэта ўсё адлюстравалася на зборах, яны моцна ўпалі, так што дырэктару цырка прыйшлося тэрмінова выпісваць у Магілёў артыстаў жаночай французскай барацьбы. Сезон 1914 года доўжыўся таксама 1 месяц. Пасля Першай сусветнай вайны, рэвалюцыі і грамадзянскай вайны ў Магілёве зноўку задумаліся над неабходнасцю стацыянарнага будынка для цырка. У 1932 годзе дырэктар мастацкіх прадпрыемстваў таварыш Бернардаў адзначаў у сваім звароце ў райкам партыі, што існуючая сетка культурных устаноў у значнай частцы не здавальняе запатрабаванні працоўных горада. Улічваючы палітычную значнасць масавага мастацтва для працоўных, ён прапанаваў пабудаваць летні будынак з перспектывай далейшай яго перабудовы на зімні з ацяпленнем. Гэтай перабудовы так не адбудзецца, а месцам размяшчэння стала саборная плошча насупраць Іосіфаўскай царквы. У якасці уваходнага партала для цырка 1930-х гадоў была прыстасаваная арка саборнай плошчы. Сваёй пастаяннай трупы магілёўскі цырк не меў, прадстаўленні ладзілі гастрольныя трупы з іншых гарадоў СССР. Найбольшай папулярнасцю у магілёўцаў карысталіся выступы французскай барацьбы. Сярод запрошаных артыстаў быў і знакаміты Іван Паддубны. Праўда, атлету было ўжо тады далёка за 60. Захаваліся ўспаміны гледачоў цырка, што ў адной са схватак Паддубнага перамог невядомы аматар-магілёвец. Супрэматычны па-мадэрнісцкі аформлены будынак цырка згарэў у першыя дні Вялікай айчыннай вайны. Вось яго пляцоўка з абгарэлай аркай, занятая нямецкай вайсковай тэхнікай на фотаздымку часоў акупацыі. Цырк магілёўскі згарэў і больш у горадзе не адрадзіўся.